нешта ў гэтым ёсць, калі група незнаёмцаў сабрана ў цесны прасторы і звязвае іх толькі тое, што яны едуць з аднаго месца ў іншае, каб потым больш ніколі не сустрэцца. Вы штодня бачыце зло. Гэта не так. У нашым цягніку памёр пасажыр. Яны такі дабраліся да яго. Вы лічыце, яго забілі? Не. Проста ён быў здаровы, як бык, і меў ворагаў. Так і ёсць, яго забілі. Божа, забойства. Вечны спачын яго душы. Нехта абшнарваў маё купе сярод ночы, але хто мне паверыць? Калі адбылося забойства, Што тут адбываецца? значыць, ёсць і забойца. Забойца сярод нас. У гэтым цягніку. Зараз. А чаму вы? Мяне завуць Эркюль Пуаро. Магчыма, я найлепшы дэтэктыў у свеце.